Выдатная фатаграфія – гэта глыбіня пачуццяў, а не глыбіня рэзкасці, сказаў вядомы фатограф мінулага Пітер Адамс. З гэтым перакананнем цалкам згодныя брэсцкія фатографы Ілона і Павел Устюжаніны. Менавіта тое, што укладаеш у здымак, і ёсць галоўнае. Рэзкасць і іншыя тэхнічныя навыкі ўжо адшліфаваны імі за многія гады працы. Пачыналі фатографы з дзіцячай тэматыкі, а сёння ў іх практычна няма некранутых напрамкаў. Першакласны вынік, які відавочны з першага погляду, гэта сукупнасць дзясяткаў кампанентаў і, здавалася б, цэлай каманды людзей. У гэтым тандеме муж і жонка вырашаюць усе творчыя пытанні разам. З кожным годам іх планка вышэй, шырэй геаграфія фотаработ. Каппадокия, Турция – это горы, это сотни взлетающих в один момент воздушных шаров, когда небо просто разукрашивается в разные краски, и это все происходит на рассвете. Это все живые декорации. Это живые декорации, это горы плюс разноцветное небо благодаря этим красивенным шарам. То есть они летят над тобой, это просто божественно. Яны ствараюць лакацыі на ўласны густ, яны пракладваюць маршруты фотатураў, яны падбіраюць прыродныя жывыя дэкарацыі, збіраюць па ўсім свеце і прывозяць да студыйных фотасесій з падарожжа унікальныя прадметы інтэр'ера, адзення і, вядома ж, ідэі. Они нас очень вдохновляют, мы оттуда привозим, все путешественники привозят магнитики, а мы привозим мебель, какие-то интересные статуэтки, предметы интерьера. Ілона і Павел хоць і маюць адно захапленне на дваіх на працягу ўсяго сямейнага жыцця, але погляды крэатыўных таленавітых людзей часам катэгарычна адрозніваюцца. Але ў творчай неспрэчцы саюзе нараджаюцца фоташэдэўры, перасягнуць якія не пад сілу майстрам з багацейшым стажам. Уся справа ў хіміі, момант можа пайсці назаўжды, яго немагчыма аднавіць, але ёсць людзі, якія маюць сапраўдны дар яго захаваць і зрабіць гэта з прафесійным чуццём, запраўленым душой. Софія Бережная, Алексей Рыбкін, телерадиокомпания «Брест».